Добрый вечер и вітаем вас. Я Ганна Любакова и гэта Агора, беларускі вектор на Белсаце. 4 гады таму Россия распачала полномасштабное уварванне ва Украіну. Беларусь фармальна не ўступіла ў вайну, але яе тэрыторыя сталася пляцоўкаю для запуску расійскіх войскаў, ракетаў і авіяцыі. З таго часу Беларусь заставалася па-за полем бою, але была глыбока будаваная ў расійскую ваенную стратэгію. Таму сёння ўвечары мы пытаемся, Беларусь саюзнік і суагрэсар, ці гэта краіна пад паступовай акупацыяй, і што гэта азначае для Украіны, для ўсходняга флангу НАТО і для беларускага грамадства. У студыі са мною Раса Юкневічняня, депутатка Європарламенту і була міністерка оборони Литви, Януш Левандовський, депутат Європарламенту від Польщі, і Ганна Штеля, білоруська дослідниця і представниця громадянської супольності, родом з Білорусі, нягледзячы на небеларускае прозвішча. Вялікі дзякуй, што далучыліся. Маё першае пытанне да вас, спадарні Юкневічняне, адносна 4 гадоў паўнамасштабнага ўварвання ва Ўкраіну. Як бы вы вызначылі цяперашні момант? Гэта эскалацыя, пераходны этап? Што цяпер адбываецца? Думаю, гэта складаны час. Перад намі шмат выклікаў, шмат працы. Сітуацыя вельмі адрозніваецца ад той, што была некалькі гадоў таму. Асабліва ў пытаннях бяспекі і адказнасці, якія мы раней мелі. НАТО за жорсткую бяспеку, а Еўразвяз за мяккую сілу, эканоміку і дабрабыт. Цяпер мы, еўрапейцы, мусім браць на сябе новыя абавязкі больш, чым калі-небудзь раней. Гэта складана. Але я думаю, мы павінны заставацца аптымістамі, нягледзячы на тое, што вайна трывае. Паглядзіце, сёння мы азначаем 4 гады з моманту пачатку гэтай маштабнай вайны. І калі азірнуцца назад, думаю, у будучыні гісторыкі назавуць 2022 цудам над Кіевам. Бо расійскія ўзброеныя сілы былі там спыненыя, і украінцы ўжо пераможцы. Але сёння мы павінны дапамагчы ім замацаваць гэтую перамогу. І калі гэта адбудзецца, не ведаю, але мы павінны зрабіць усё, што ад нас залежыць, каб ім дапамагчы. Бо яны абаранілі нас, яны спынілі расійскую армію. Яны ўратавалі ўласную краіну, але яны ўжо ўратавалі і Еўропу ад гэтай жахлівай сілы, якая для мяне сёння выглядае як Гітлер і Сталін разам. Looks like Kremlin of current days is like Hitler and Stalin together. Мне падабаецца аптымізм. Вы згадалі, што украінцы спынілі расійскія войскі. Мы ведаем, што расійскія войскі атакавалі Украіну, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, асабліва, калі казаць пра Кіеў. Менавіта з Беларусі яны прыйшлі. Спадару Левандовскі, наколькі цэнтральную ролю сёння адыгрывае Беларусь у расійскай ваеннай стратэгіі? Беларусь другасная ў намаганнях Пуціна. Мэта ягонай так званай спецыяльнай аперацыі ператварыць Украіну ў новую Беларусь. Але яна правалілася. І дазвольце мне зноў невялікае ўступленне. Так, мы сутыкаемся з незвычайнымі выклікамі. Тое, што некалькі гадоў таму здавалася немагчымым, цяпер сталася рэальнасцю. Поўнамасштабная вайна на нашым кантыненце. Зноў рэальнасць. Прэзідэнт ЗША, які раскочвае чырвоную дарожку для ваеннага злачынцы Пуціна ды ініцыюе гандлёвыя войны, таксама здаваўся немагчымым. Мы жывём у час немагчымага і не маем іншага выбару, як прыстасавацца. Зеленскі мае рацыю, вінавацячы Беларусь у тым, што гэта тэрыторыя, якая дазваляе запускаць атакі супраць Украіны. І ён мае рацыю, знішчаючы тэлекамунікацыйныя станцыі, бо яны наводзілі дроны, што атакуюць Украіну. Але ў цэлым Беларусь другасна ў гэтых намаганнях. Безумоўна, катастрофу для Польшчы стаўся гандаль людзьмі праз мяжу. Сёння мы выявілі прафесійна пабудаваныя тунэлі пад мяжою з дапамогай спецыялістаў з Блізкага ўсходу. Яны будавалі тунэлі пад мяжою паміж Польшай і Беларусю для кантрабанды людзей. Гэта была зарганізаваная дзяржавою кантрабанда людзей. Мы, безумоўна, крыху пазней засяродзімся на гібридных пагрозах з тэрыторыі Беларусі ў дачыненні Літвы і Польшчы. Спадарня Штеля, я хацела б задаць пытанне пра тое, як адрозніваць апошнія 4 гады для беларускага грамадства і для рэжыму.
Як сказаў спадар Левандоўскі, прэзідэнт Зеленскі вінаваціць у нападзе менавіта рэжым. Але, як мне здаецца, ён адрознівае дзве розныя асобы Беларусі. Regime, actually, of the attack, right? But I think he distinguishes between the two sort of faces of Belarus that we have. Таму як беларуска, як бы вы ацанілі апошнія 4 гады для нашай краіны? For our country. Сапраўды вельмі важна адрозніваць афіцыйны рэжым і беларускі народ. Гэта адпраўны пункт любой размовы пра Беларусь у любой палітычнай дыскусіі. 5,5 гадоў таму, у 2020-м, Беларусь перажыла найбуйнейшы пратэсны рух у сваёй гісторыі. Гэта быў найбуйнейшы прадэмакратычны рух. Было відавочна, што прэзідэнцкія выбары сфальсіфікаваныя. Людзі выходзілі на вуліцы, рэпрэзентуючы розныя сацыяльныя групы, розныя гарады і мястэчкі. Гэта быў момант вельмі значнага ўздыму. У 2022 годзе сітуацыя цалкам змянілася. Адпаведна, змяніўся і наратыў пра Беларусь, нацыю, якая гістарычна ніколі не пачынала войны і заўсёды абаранялася, цяпер прэзентуюць як агрэсара, як саюзніка Расіі ў вайне супраць Украіны. Я вельмі хацела б нагадаць пра ўзровень рэпрэсіяў, з якімі беларусы сутыкаюцца з 2020-го. Колькасць палітычных вязняў перавышае 4000 чалавек з 2020 года. Грамадзянская супольнасць фактычна знішчаная. У грамадстве пануе атмасфера страху і трывогі, якая вельмі ускладняе магчымасць дзеяць і дэманстраваць супраціў. І тым не менш гэта адбываецца. People since 2020, civil society being basically destroyed. There is an atmosphere of fear and anxiety. Ёсць акты сабатажу, ізноў жа на чыгунцы. Ёсць прыклады таго, што людзі па-ранейшаму не згодныя з урадам і супраціўляюцца таму, што адбываецца ва ўкраіне. Пра гэта часам забываюць у публічнай дыскусіі, і гэта неабходна ўлічваць. And this is sometimes forgotten in the public debate, and we need to really take it into account. Гэта праўда. Сёння вельмі лёгка забыць тое, што адбылося больш за 5 гадоў таму, але, безумоўна, цяпер шмат хто глядзіць на дзеянні рэжыму. І дазвольце працытаваць тое, што Лукашенка сказаў крыху больш за 4 гады таму. 17 лютага 2022 года ён заявіў: «Учора вы абвінавацілі Расію і Беларусь ва ўварванні ва Ўкраіну. Мы не ўварваліся». Праз 7 дзён расійскія войскі атакавалі Ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. Пасля гэтага Лукашенка сказаў: «Ніякага нападу з Беларусі не было». Такім чынам ён гэта адмаўляў. Потым прызнаў, што напад адбыўся. Потым даў прэзідэнту Зеленскаму 3 дні на капітуляцыю. Потым сказаў, што нашы войскі, маючы на ўвазе беларускія і расійскія, могуць дасягнуць Ла-Маншу за тыдзень. Усе гэтыя розныя, напэўна, дзіўныя наратывы. Спадарня Юкнявічене, як Еўропа павінна інтэрпрэтаваць такую мадэль паводзінаў? Гэта чалавек, які не кантралюе наратыву, той, хто адмаўляе, ці гэта чалавек, які вінаваты і павінен быць прыцягнуты да адказнасці? Is it somebody who denies? Is it somebody who is guilty and should be held accountable? Of course, the last point is right. Безумоўна, апошні пункт правільны. Думаю, крыху бессэнсоўна цытаваць Лукашэнку і глядзець на тое, што ён кажа сёння, што казаў учора, што скажа заўтра. Трэба глядзець на рэальнасць. Рэальнасць у тым, што крок за крокам Беларусь страціла свой суверэнітэт. Ён фактычна добраахвотна перадаў сваю краіну Крамлю. І прабачце, я, вядома, падзяляю вашу думку пра неабходнасць адрозніваць рэжым Лукашэнкі і народ. Бо яны паказалі гэта ў 2020 годзе. Я была здзіўленая. And sorry to say, of course I share your views to have difference Lukashenko regime and people. Нягледзячы на тое, што я заўсёды верыла, што Беларусь жывая, нацыя жывая, я думала, за гады Лукашенка зрабіў сваю жахлівую справу. І людзі, магчыма, змянілі погляды, што яны ўжо не еўрапейскія беларусы, страцілі свае карані і сталіся саветызаванымі або русіфікаванымі. Гэты рускі мір, новая таталітарная ідэалогія, якая цяпер ахоплівае або спрабуе шмат якія краіны вакол. Таму, адказваючы на вашае пытанне, думаю, сёння Беларусь існуе толькі на мапе. Суверэнітэт існуе толькі на мапе. Лукашэнку дазваляюць выконваць ролю прэзідэнта, бо гэта вельмі карысна для Крамля. Мець Беларусь у ААН або ў іншых арганізацыях. Гэта фіктыўны
саюз Беларусі і Расіі, поўная адсутнасць суверэнітэту і ў вайсковай, і ў эканамічнай сферах. Усе інструменты кіравання Беларусю не ў Менску, а ў Маскве, у Крамлі, на жаль. Але нягледзячы на гэта, я веру, што ў будучыні Беларусь зробіцца еўрапейскай. Я вельмі веру, што гэта адбудзецца пры маім жыцці. Will become European. I think, believe very much that it will happen in my lifetime. Again, optimism. I І appreciate зноў that. аптымізм, я гэта цэню. Спадар Левандоўскі, ці згодныя вы з гэтым? Безумоўна, Беларусь залежыць ад Расіі ў шмат якіх сферах, але ці думаеце вы, што Лукашенка мог не дазволіць расійскім войскам атакаваць Украіну ў 2022 годзе? І чаму беларускія войскі не далучыліся да вайны? War. Lukashenko is executor, and decision maker is Putin. And Lukashenko is loyal executor of what is Лукашенка выканаўца, а той, хто прымае пастановы, Путін. Лукашенка лаяльны выканаўца таго, што вырашаецца ў Крамлі. Але, безумоўна, ён мог хаця бы не дазволіць выкарыстоўваць беларускай тэрыторыі для нападу на Украіну, бо цяпер ён сапраўды саўагрэсар. Ён наўпрост згадваецца ў нашай рэзалюцыі як суагрэсар, які дазволіў атакаваць Украіну са сваёй тэрыторыі, не толькі пастаўляючы боепрыпасы і абсталявання, але і як чалавек, які нясе адказнасць за жахлівую трагедыю, што цяпер адбываецца на нашай усходняй мяжы. Але я не такі аптымістычны адносна будучыні дэмакратычнай Беларусі. Думаю, апазіцыя ў асноўным у турмах або за мяжой, у тым ліку ў Польшы. Таму я не бачу цяпер патэнцыялу для масавага супраціву, як гэта было, напрыклад, у Польшы з салідарнасцю, рухам на 10 мільёнаў чалавек, які стаўся сапраўдным пераломным момантам. Я не такі аптымістычны адносна Беларусі, хаця я спадзяюся на маладое пакаленне, бо яны ведаюць, што такое еўрапейскі лад жыцця. Яны хацелі б адкрытых межаў, яны хацелі праграмы «Эразмус». Дарэчы, 11 тысяч украінцаў цяпер навучаюцца паводле стыпендыяў праграмы «Эразмус». Таму няма магчымасці ўсё зацэнзураваць або закрыць праўду для гэтага маладога пакалення. Але цяпер я не такі аптымістычны адносна патэнцыялу дэмакратычнай рэвалюцыі. Я магу растлумачыць свой аптымізм. Ён не таму, што я веру, быццам гэта можа адбыцца ў самой Беларусі. Я веру ў гэта праз Украіну, праз вайну ва Ўкраіне. Калі мы здолеем, вядома, ёсць пэўныя перадумовы. Калі мы будзем дастаткова моцнымі ў Еўропе, каб падтрымаць Украіну, і калі рэжым Пуціна зазнае паразу ў гэтай вайне. Гэта будзе вельмі карысна для таго, каб Беларусь зрабілася іншай. Таму Зеленскі некалькі разоў згадваў Беларусь, выступаючы тут і калі быў у Літве некалькі тыдняў таму. Ён наўпрост казаў пра Беларусь як вельмі важную частку будучыні Украіны, а таксама і для нас. Гэта сапраўды інтарэс Літвы – пашырыць дэмакратычную прастору хаця б да Смаленску. Наш беспасярэдні інтарэс – мець добрыя стасункі з нацыяй, якая ёсць нашым суседам, якая ўсяго за 30 кіламетраў ад нашай сталіцы. І я думаю, гэта інтарэсы супольныя. Мы былі разам у адной рэчы паспалітай, палякі, беларусы, літоўцы і украінцы. Таму я думаю, раней ці пазней Пуцін прайграе гэтую вайну. Гэта датычыць і Малдовы, і краінаў Паўднёвага Каўказу. І менавіта таму мы тут падтрымліваем беларускую апазіцыю да дня Х, калі нешта адбудзецца. Я нарадзілася ў Савецкім Саюзе ў 1958-м. Памятаю сябе доктаркай у невялікім літоўскім горадзе. Я ніколі не магла ўявіць, што праз 5 гадоў буду галасаваць за незалежнасць Літвы. І гэты вялізны монстр, Савецкі Саюз, распаўся вельмі хутка. І сённяшняя Расія таксама імперскі монстр з не вельмі моцнай эканомікай, ды іншымі праблемамі. Таму, я думаю, мы здольныя гэта зрабіць. Гэта не адбудзецца заўтра. Магчыма, не адбудзецца і ў наступным годзе. Але я думаю пра доўгатэрміновую стратэгію, якая, безумоўна, залежыць ад вельмі ясных умоваў. Украіна – ключавы удзельнік і ключавы фактар для беларусаў таксама. Ukraine is the key actor and factor for Belarusians as well. Я згодна, што цяпер цяжка выявіць сабе вольную Беларусь, але, безумоўна, Літве спатрэбіліся дзесяцігоддзі, каб пазбавіцца акупацыі Савецкага Саюзу. Таксама мінула шмат гадоў пасля ўвядзення ваеннага становішча ў Польшы, перш чым пачаліся перамовы з Польскай Народнай Рэспублікай. Таму, я думаю, мы павінны захоўваць надзею.
time when there were negotiations, right, with PRL in Poland as well. So I think we should be hopeful. Ганна, а ви настроєні оптимістично? I'm absolutely hopeful about the future. Я абсолютно аптымістычна настроеная адносна будучыні Беларусі. Думаю, інакше быць не можа, калі няма пазітыўнага вобразу будучыні. Нас шмат разоў у гісторыі здзіўлялі прыклады, пра якія згадвалі за гэтым сталом. Нас здзівіў у 2020 год. Ніхто не чакаў такога маштабу супраціву беларускага насельніцтва. І нават сёння ў гэтай атмасферы страху мы бачым, што большасць беларусаў не падтрымлівае вайны супраць Украіны. Беларусы не хочуць гэтай агрэсіі. І гэта сапраўды ключавы фактар. Чаму, на вашу думку, гэта адбываецца? Чаму беларусы не далучаюцца да праваеннага наратыву, як гэта робяць расейцы? Narrative as the Russians are doing. I think it is alien to the Belarusian culture. Думаю, гэта чужое беларускай культуры. Беларусь успрымае сябе свабодную, незалежную нацыяй, якая хоча падтрымліваць добрыя стасункі з суседнімі краінамі і лічыць сябе часткаю большай Еўропы, як ужо згадвалася раней. І, як я сказала ў пачатку, Беларусь ніколі не пачынала войны. Гэта сапраўды ў самой аснове беларускага народу. Мірная нацыя. Гэта нават адлюстравана ў гімне Беларусі. It's really a DNA of the Belarusian population that it is a peaceful nation. It is in the anthem of Belarus. І назіраць за гэтай агрэсіяй ва ўкраіне, быць уцягнутымі ў ваенныя дзеянні і эканамічныя працэсы праз уплыў Расіі вельмі балюча для насельніцтва. Мы заўсёды павінны гэта адрозніваць. Але наяўнасць пазітыўнага вобразу Беларусі вельмі важная. Думаю, цяпер сітуацыя іншая. Існуе значная рызыка для суверэнітэту, большая, чым у любы час з 1991 года. Але ў той жа час Беларусь застаецца незалежнаю нацыяй. У нас ёсць вялікія дэмакратычныя сілы па-за межамі краіны. Больш за 750 тысяч беларусаў пакінулі краіну. Існуе актыўная беларуская дыяспара. І ў краіне таксама працягваюць дзеяць людзі. Гэта важны фактар для абмеркавання, бо праз страх, праз узровень рэпрэсіяў, праз смяротнае пакаранне, якое ўсё яшчэ існуе ў Беларусі, і з якім людзі могуць сутыкнуцца за акты супраціву, беларускае насельніцтва прымусілі маўчаць. Але гэта не азначае, што яно цалкам на баку Расіі альбо не мае ўласнай пазіцыі. Таму моя надзея ў тым, што мы яшчэ не раз будзем здзіўленыя. І я вельмі хачу падкрэсліць, нам патрэбная доўгатэрміновая стратэгія ў дачыненні Беларусі. Важна сапраўды ціснуць на рэжым. Мы ўжо бачым вынікі санкцыяў. Эканамічныя магчымасці для фінансавання рэпрэсіяў звужаюцца. Мы бачым і гатовасць да перамоваў. Але гэта не адзіная магчымасць для еўразвязу. Сапраўды неабходна мець доўгатэрміновы план узаемадзеяння з Беларуссю. Really having a long-term plan for engagement with Belarus is really critical. Але не з рэжымам. Але не з рэжымам, сапраўды не з рэжымам. Давайце засяродзімся на ціску. На гэтым тыдні вам не ўдалося ўзгадніць новых санкцыяў супраць Расіі. Угоршчына наклала вета на 20-й пакет. І мы ведаем, што беларускія кампаніі да арганізацыі таксама ўваходзілі ў гэты пакет. Кая Калас сказала, што гэта крок назад і сігнал, якога мы не хацелі пасылаць сёння, але праца трывае. Якое, на вашу думку, паведамленне ў Менску атрымаў рэжым Лукашэнкі ад таго, што еўразвяз не здолеў узгадніць санкцыю? You know, I'm ashamed. For me, it's really very hard. Ведаеце, мне сорамна. Мне сапраўды вельмі цяжка гаварыць пра такую асобу, як Віктор Орбан. І я веру ды спадзяюся, што ў красавіку вугорскі народ дапаможа нам усім пазбавіцца гэтай ганьбы. Hungarian people will soon help us all get rid of this disgrace, I would say. Yes, Так, мы маем гэтую праблему. Гэты чалавек цяпер фактычна стаўся прадстаўніком расійскіх інтарэсаў. Прабачце, але вугорцы мяне зразумеюць. Калі мы гаворым пра Беларусь і пра тое, што рэжым Лукашэнкі саюзнік або супрацоўнік Пуціна, то Орбан робіць тое самае, калі блакуе рашэнне еўразвязу і паралізуе нашу дапамогу ўкраіне. І Лукашенко, безумоўна, рады гэтаму. Гэта вельмі цяжкая сітуацыя. І гэтыя тыдні, гэты месяц перад выбарамі, думаю, будуць яшчэ больш жорсткія. Бо ён выкарыстае ўсё магчымае, каб стварыць хаос у свядомасці сваіх людзей і перамагчы ў гэтых выбарах любымі сродкамі. Мы маем гэтую праблему і мусім яе развязаць. Months before election, I think it will be even more brutal because he will use everything
possible to... Я не ведаю, як гэта будзе зроблена, але думаю, усе разумеюць сітуацыю. Шмат хто з нас ужо стаміўся ад гэтага. І вы маглі бачыць учора або на гэтым тыдні на пленарным пасяджэнні, як прадстаўнікі ўсіх еўрапейскіх палітычных групаў казалі амаль тое самае, што я кажу цяпер. Спадар Левандоўскі, вы хацелі нешта дадаць? We should deliver what was promised. Так, мы павінны выканаць тое, што было абяцана з Орбанам ці без Орбана, з Фіцо ці без Фіцо, творчым спосабам. Думаю, камісія здольная знайсці шлях для вылучэння 90 мільярдаў еўраў. Гэта абсалютна неабходна для выжывання дзяржавы і для вайсковага абсталявання, патрэбнага цяпер. Я ўжо казаў пра немагчымыя рэчы. Немагчымая вайна, немагчымы прэзідэнт ЗША, немагчымая таксама мілітарызацыя еўразвязу. Мы зноў адкрываем для сябе артыкул 42, які датычыць узаемнай абароны. So militarization of European Union, we are rediscovering Article 20. Да гэтага гэта былі выключна пацыфійскія праекты, але мы павінны рэагаваць. Для мяне яшчэ адна немагчымасць – метамарфоза Орбана, бо я ведаў маладога Орбана. Ён быў вельмі праеўрапейскі, адным з першых заклікаў вывесці савецкія войскі з Угоршчыны. На яго моцна паўплывалі савецкія танкі, якія ўварваліся ў Будапешт у 1956 годзе. А цяпер ён нібыта ігнаруе лекцыі гісторыі Угоршчыны, бо Угоршчына ўжо двойчы была на цёмным баку – у першай і ў другой сусветных войнах і заплаціла за гэта вялікую цану, стаўшы на бок Гітлера і Мусаліні. І цяпер ён становіцца на бок Пуціна. Я веру, што нават ваенная эканоміка не дапаможа Пуціну перамагчы. Санкцыі сапраўды даюць вынік. Іх, праўда, абыходзяць з розных прычынаў, бо заўсёды прасцей знайсці пасярэдніка. Расійскі бюджэт на 60% фармуецца за кошт продажу сыравіны. Мы заўсёды гатовыя купляць расійскую сыравіну. Але ён сапраўды губляе сваю місію ператварыць Украіну ў новую Беларусь. But he is really losing his mission of transforming Ukraine into new Belarus. Hannah, regarding long-term strategy you mentioned. Ганна, адносна доўгатэрміновай стратэгіі, вы казалі, што еўразвяз павінен яе мець у дачыненні Беларусі. Якія ў вас ідэі? Што вы параілі еўразвязу ўлічваць? Мы цяпер засяродзіліся на ціску. Ці дастаткова гэтага? Слухаючы размову да гэтага моманту, для еўразвязу няма іншага шляху, акрамя ўзаемадзеяння з Украінай і Беларуссю. Інакш не будзе паспяховай і мірнай будучыні для Еўропы. Гэта адпраўны пункт размовы. І таму доўгатэрміновая стратэгія ўзаемадзеяння з Беларусю адпавядае уласным інтарэсам еўразвязу. Гэта не інвеставанне ў беларусаў дзеля інвестыцыяў. І не проста праява зычлівасці да Беларусі. Гэта сапраўды ў інтарэсах еўразвязу. Захоўваць мір і разумець, што існуе рэальная пагроза. Калі Беларусь застанецца цалкам залежнай ад Расіі, эканамічнай, вайскова, і будзе яшчэ больш інтэграваная ў расійскую эканоміку ды архітэктуру бяспекі, гэта створыць сталую пагрозу на межах еўразвязу. Гэта нельга пакідаць без увагі. Тут, думаю, недаацэненай сілай еўразвязу ёсць не толькі значныя фінансавыя інструменты, патрэбныя інвестыцыі ў грамадзянскую супольнасць, у журналістыку, у медыі, у навучанні беларусаў у краінах еўразвязу, але і моцная мяккая сіла, якую валодае еўразвяз. Часам мы пра гэта забываемся. Мы ўспрымаем як дадзенасць тое, што маем у еўразвязе, яго прывабную сілу. Калі разглядаць доўгатэрміновыя змены, кліматычныя змены, дэградацыю навакольнага асяроддзя, штучны інтэлект, аўтаматызацыю, усе гэтыя пытанні будуць мець значны ўплыў і павінны разглядацца ў адзінстве. То, што цяпер адбываецца падчас абмеркавання санкцыйнага пакету, гэта спробы падзяліць еўразвяз. Гэта самая вялікая слабасць. Але заставацца адзінымі і дзеяць, выкарыстоўваць мяккую сілу ды інструменты, якія мае еўразвяз, каб прыцягваць людзей у Беларусі, ва Ўкраіне і ў Расіі, мець доўгатэрміновы план, бо мы хочам мець кантынент, які застанецца мірным, каб гэта не заставалася немагчымай будучыняй, а сталася рэальнасцю. Гэта запатрабуе незручных дыскусіяў, а таксама інвестыцыяў і розных падыходаў. Інстытуцыі еўразвязу маюць значную экспертызу ў галіне стратэгічнага прагназавання. Ёсць эксперты ў стратэгічным прагназаванні ў Еўрапарламенце, у Радзе і ў Еўрапейскай камісіі. Таму інвеставаць у доўгатэрміновую стратэгію, якая будзе засяроджвацца не толькі на бягучым моманце і на тым, што адбываецца цяпер, але і на шырэйшай карціне, на тым, якая новая архітэктура патрэбная, каб Еўропа заставалася мірнай, зялёнай і устойлівай у доўгатэрміновай перспектыве. Надзвычай важна.
in the long term. We don't have much time. У нас не так шмат часу, тому я коротко звернуся да двох астатніх гасцей. Вядома, ёсць ідэя доўгатэрміновай стратэгіі, пра які толькі што казала Ганна, але пагроза рэальная і адбываецца цяпер у дачыненні Літвы і Польшчы. Мы ведаем пра гібридныя пагрозы, пра паветраныя шары, якія пралетаюць з Беларусі, і вядома пра ўварванне дронаў у мінулым верасні. Што Еўразвяз павінен зрабіць цяпер, каб супрацьстаяць рэжыму? What should the EU do now to tackle the regime? Yeah, so we have to fight. We have to fight, first of all, Ukraine. Так, мы павінны змагацца, найперш за Украіну. Я паўтаруся, дапамагчы Украіне, перамагчы ў гэтай вайне, гэта галоўнае, самае важнае. Гэта як хірургічная аперацыя, гэта ключавое. А ўсе іншыя праявы гэтай хваробы, дыктатуры ў Беларусі або тое, што цяпер адбываецца ў Грузіі, гэта частка той жа праблемы. Or let's take, for example, Georgia, even what's happening now is also... Малдова супраціўляецца, але нам патрэбная стратэгія адносна Беларусі, і нам патрэбная стратэгія адносна Расіі. Я баюся тых, хто думае, што Расія ніколі не зменіцца і нічога не робіць, каб дапамагчы ёй змяніцца, таксама робяць вялікую памылку, бо такія рэчы, як ракавыя захворванні, вяртаюцца зноў і зноў. To change, to help Russia to change itself, they also are doing big mistake because those like cancer disease will come back and back. Паглядзіце на нашу гісторыю. Расійская імперская каланіяльная сіла неаднаразова нападала на ўсходнія межы Еўропы. І гэта можа паўтарацца, таму мы павінны перамагчы гэты рэжым. Інакш не будзе зменаў ні ў Беларусі, ні ў іншых частках гэтага рэгіёну. Спадар Левандоўскі, вельмі коротка. Магчыма, я гучаў не надта аптымістычна, але я з аптымістычнага пакалення салідарнасці, нарадзіўся ў камуністычнай Польшы, а цяпер бачу Польшчу і НАТО ў аб'яднанай Еўропе. Таму мае пажаданні тыя ж. Я веру, што інвестыцыі ва ўкраіну і беларускую грамадзянскую супольнасць – гэта інвестыцыі ў нашу стабільнасць і бяспеку. Мы не павінны спыняцца, мы павінны працягваць нашыя намаганні. Вялікі дзякуй. Беларусь застаецца ў ценю гэтай вайны не як аддалены назіральнік, а як тэрыторыя, якую выкарыстоўваюць, на якую ціснуць і якую перабудоўваюць у адпаведнасці са стратэгіяй Расіі, у той час, як яе ўласнае грамадства плаціць за гэту высокую цану. Беларусь – гэта і пытанне бяспекі, як мы сёння абмяркоўвалі, і чалавечае пытанне пра суверэнітэт, годнасць і будучыню нацыі, якая апынулася паміж вайной і рэпрэсіямі. Дзякуй маім гасцям, дзякуй, што глядзелі Белсат. Да сустрэчы.